Сівая жанчына стаіць ля крыніцы. Над ёю плывуць сакавіцкія хмары. І глянуць жанчына ў крыніцу баіцца. Баіцца пазнаць нечаканую старасць. З вялікай вайны гаспадар яе прыйдзе, з тугою па хаце, па жончынай ласцы, і зморшчыны могуць салдата пакрыўдзіць. Кахаюць да старасці толькі ў казцы. І, можа, яе не пазнае сівую, абкрадзеным некім сябе ён палічыць. Ды стукнула сэрца салдаткі: «Жыву я, каб шчасце вярнулася на папялішчы». Жанчына сабрала апошнія грошы, сем яблынь купіла і сад пасадзіла. Расці, мой зялёны, цвіці, мой харошы. І сад развінуўся вясною на дзіва, і сад развінуўся ліствою багаты. На сажань углыб заплялося карэнне. Вяртайся, мой родны, дадому, да хаты. Не попел, а сад цябе дома сустрэне. І здасца табе у гэтым садзе вясною, што родны куток зноў утульны і светлы, што жончыны косы не сівізною пакрыты, а белым антонаўскім цветам.